Прывітанне, сябры. Ведаеце, я так расстроілася. У мяне на любімай шапачцы аднекуль з'явілася дзірка. Я так хацела заўтра яе апрануць. Ах, і надзейкі няма. Паляцела на конкурс дамавічак. Не ведаю, што мне рабіць. Добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Яначка. Салют, Буслік. А, Буслік, ты умееш шыць? Шыць? Не, не ўмею. Магу толькі гузікі прышываць. Мяне Надзейка навучыла. Шкада. А чаму ты пытаешся, Яначка? У мяне дзірка на любімай шапачцы, а я заўтра хачу яе апрануць. Можа, на дзірку гузік прышыем? Ды ну, навошта ён тут? Тады нічым не магу дапамагчы. Ай, Яначка, а ты ўмееш от, кніжкі паадклейваць? Не, дзядуля дакладна ўмее. Але ён адправіўся да сяброў казачнікаў, а ў мяне падручнік парваўся, і ён мне заўтра патрэбны. Ах, не, Буслік, я табе нічым не дапамагу. Ай-оечкі, настаўніца заўтра дакладна зробіць мне заўвагу. О, а ты ціхенька памяняй падручнікі, вазьмі ў каго-небудзь цэлы. О, думаеш, так можна? А гэта ты сам вырашай. Я прапанавала, як зрабіць, каб на цябе не сварыліся. Але тады сварыцца будуць на кагосьці іншага. Буслік, не тлумі галавы. Мая праблема важнейшая. Эх, як я заўтра пайду ў шапачцы з дзіркай? Усе ж будуць смяяцца. Хочаш, вазьмі маю шапачку, у мяне дзве. Калі я з'яўлюся ў тваёй шапачцы, усе будуць смяяцца яшчэ больш. Гэта чаму? Таму што ў цябе шапачкі зусім дзіцячыя. Добры вечар усім. Прывітанне. Добры вечар, Маша, як здорава, што ты прыйшла. Ты наша ратавальніца. А вас ратаваць трэба ад каго ці ад чаго? Ад непрыемнасцей у мяне, напрыклад, дзірка на любімай шапачцы з'явілася. А ў мяне падручнік парваўся. Дапамажы, калі ласка. Чаму не? Давайте дапамагу. Вось шапачка. А вось падручнік. А дзе ніткі і іголка? Я не ведаю, недзе ў Надзейкі. Дык і я не ведаю. Трэба пайсці ды адшукаць. Добра, пайду пашукаю. Буслік, а дзе клей? О, недзе ў дзядулі. Дык прынясі яго, калі ласка. Мы ж не можам адрамантаваць падручнік без клею. О, добра, пайду прынясу. Вось, ніткі знайшла, але толькі такія. А іголкі і нажніцы Надзейка недзе хавае, каб мы не пакалоліся, напэўна. І як ты лічыш, Яначка, ці падыходзяць гэтыя ніткі да тваёй шапачцы? Шчыра кажучы, не вельмі. Да таго ж без іголкі у нас наўрад ці атрымаецца зашыць дзірку. Вось, я клей знайшоў. Буслік, але гэты клей не падыходзіць да паперы. Тут так і напісана. А можа, гэтым клеем можна заклеіць шапачку Яны? Давайте паспрабуем. А вы ўпэўнены, што так можна? Дык мы ж толькі паспрабуем, калі няма іншага выйсця. Хм. Маша, стой! Яначка, ты чаго? А раптам моя любімая шапачка сапсуецца. Вядома, сапсуецца. Тады чаму ты прапанавала гэта зрабіць, Маша? А я вас правярала, наколькі вы самастойныя. І што высветліла? Ніколечкі вы не самастойныя. Вы нават не ведаеце, дзе ўзяць ніткі з іголкай і дзе ляжыць клей. Але нам нельга не шыць, не клеіць нічога без дарослых. Усё правільна, але у цябе, Яначка, ўжо даўно мог быць набор юнай рукадзельніцы. Ой, я бачыла такія у сваіх сябровак. Але мне не прыходзіла ў галаву, што трэба мець такі. А ён бы зараз цябе вельмі выручыў. А ў мяне што павінна быць? Набор розных рэчаў для рамонту. Дзіцячы, з тым, чым можна карыстацца па ўзросце. Так, з самастойнасцю у нас справы не вельмі. Добра, што вы гэта зразумелі. Будзем выпраўляць становішча. Ты, Яначка, ідзі ды патэлефануй Надзейцы і запытай яе, дзе ўзяць ніткі, а я дапамагу табе зашыць шапачку. А я патэлефаную дзядулю і спытаюся, дзе клей. Правільна, і разам заклеім кніжку. А на бліжэйшае свята я падару вам наборы самастойнасці. Дзякуй, Маша. Буслік, пабеглі? Пабеглі. А вы, сябры, самастойныя? Умееце з дапамогай дарослых заклеіць кніжку ці зашыць дзірку? Вось і малайцы. Тады час вячэрняй казкі. Ну вось, справы зроблены. Дзякуй, Маша, і за дапамогу. І за урок самастойнасці. Калі ласка, а зараз, сябры мае, час да сну рыхтавацца. Правільна, зараз мы самастойна старанна памыем тварыкі, пачысцім зубкі. І пабяжым у ложачкі глядзець самыя цікавыя сны. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе патухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.